Руская экономика и без войны на Близкім Усходзе затухала. Пытанне, што будзе цяпер? Пра гэта неўзабаве ў нашай студыі эканаміст Андрэй Махоўскі. Пакуль жа фактура да размовы, чарговы штрых да стану беларускага экспарту на ключавым для Беларусі рынку расійскім. Там, у студзені, продажы новых аўтобусаў МАЗ абваліліся ў разы у параўнанні з канцом мінулага года. Нават саюзны кірунак больш не гарантуе стабільнасці на заходнім контуры. Іншы выклік і гаворка не пра санкцыі. Літоўская асацыяцыя перавознікаў Лінава звярнулася ў Еўракамісію. У Беларусі затрыманыя больш за 1000 грузавікоў, а агульная ацэнка стратаў можа перавысіць 20 мільёнаў еўра. Канфлікт выходзіць на ўзровень еўразвязу з рызыкаю новых пастановаў супраць Менску. І ўсё гэта на фоне эскалацыі вакол Ірану, калі канфлікт ударыць па нафтавых рынках і расійскіх фінансах. Ці вытрымае беларуская мадэль, якая без таго мае рост ВУП на ўзроўні 1%? І ці ёсць ва ўраду рэальны план выхаду з піке без нармалізацыі дачыненняў з суседзямі? Эканаміст Андрэй Махоўскі будзе дапамагаць нам разбірацца ў гэтых складаных пытаннях. Вечар добры вам, спадару Андрэй. А можа і лёгкі? Добрый вечер. Можа для вас лёгкі. Так. Не, это складанае пытанне даволі. Так, пра тое, што як вайна в Іране даб'ецца на беларускай эканоміцы, мы адразу не будзем ім пачынаць, трошкі падыдзем, бліжэй пачнем з Літвы. Чаму Менск, на вашу думку, так і не вырашае праблемаў з Літвой? Няўжо такое адчуванне, што ва ўрада ёсць нейкі запасны план па выхаду вось з гэтага эканамічнага піке, без разморозкі адносінаў суседзяў? У вас гэты план відаць? Ці, палітыка это понятно, што яны не размарожваюць адносінаў, але тут же уже здавалася б, эканоміка так прыціскае. Глядзіце, я бачу у іх адзіны план. Гэта план, дысцыпліна павінна быць дысцыплінаванай, а эканоміка павінна быць эканомнай. І гэта ўвесь план, які я ў іх насамрэч бачу, бо нічога іншага яны ж не прапаноўваюць. Ніякіх іншых ідэяў, акрамя таго, што трэба больш кантролю, трэба больш сачыць, трэба выконваць вось распараджэнні. Нічога гэтага няма. І гэта праблема ў тым, і праблема тут палягае ў тым, што зараз Лукашенко, насамрэч, ён сам усім кіруе. Я маю на ўвазе, што раней там былі вакол яго людзі, якія выпраўлялі ягоныя памылкі, так ці сяк, ці то калісьці ўдавалася, калісьці не. Зараз гэтыя людзі альбо яны сышлі, альбо яны не хочуць гэтага рабіць і проста выконваюць чыноўнікі дакладна тое, што і ён ім даручае. Вось гэтая гісторыя з асвятленнем, выключэннем асвятлення, вось ідэальны проста прыклад, як Лукашенко сказаў, ты сказаў выключыць святло? Окей, мы выключым святло. І потым на другі дзень Лукашенко такі: ой, а што ж мы нарабілі? А трэба было падысці больш творчаскі да гэтага. Таму не, я не бачу ніякага плану, ніякай альтэрнатывы. А што тычыцца, чаму беларускія ўлады не спрабуюць неяк вырашыць вось гэтую сітуацыю з Літвой, гэта ж іх стратегія такая, так адносіна увесь час ісці на абвастрэнне. І калі яны лічаць, што калі яны нешта саступаюць, то яны лічаць, што яны прайгралі. У іх няма такой гульні з нулявой сумай, так? То бок мы адпусцім фуры, значит мы прайгралі, значит Літва выйграла. І таму тут адбываецца такі тупік. І тут трэба яшчэ разумець, што ёсць жа яшчэ адносіны беларускіх уладаў да суседзяў. Яны ж суседзяў усур'ёз не ўспрымаюць. Яны нават Польшчу ўсур'ёз не ўспрымаюць, а Літву тым больш. Хаця літоўская эканоміка большая за беларускую, так, і не кажучы пра ўсё астатняе. Так, пытанне. Можа, тады ігра проста не стоіць свечак, кажуць, для афіцыйнага Менску, калі там разруліць эту лагістыку з Літвой, так, гандаль патрошкі адкрываць. Это все зразумела, што это складаны працэс санкцый, которые былі накладзены, у тым ліку за удзел Беларусі ў вайне супраць Украіны, што многія з іх і не адменіцца, пакуль вайна не скончыцца, так. Але нават, можа, сапраўды, вось Менск ацэньвае, што не варта нават такіх дробных нейкіх там дамагацца, як дробных, напрыклад, там той жа Клайпеда, порт, так, для экспарту таго ж самого Белкалія, который там, дасць там плюс 800 мільёнаў, ці нават
нават калі мільярд, там розныя эканамісты лічбы называць. Можа, проста ігра не стоіць свеч, і атрымліваецца, што ў Менску проста цяпер і няма іншага выхаду, нават калі б была палітычная воля там аднавіць гэтае дачыненне з суседзямі. Ну, глядзіце, у Менску насамрэч вельмі цяжка з тым, каб знайсці добры выхад з гэтай сітуацыі, якую на сябе самі загналі. Таму што, ну так, вы абсалютна слушна кажаце, што большая частка санкцыяў гэта будзе доўгі працэс адмены, што нават калі там калій пусцяць, ну так, гэта прынясе там нейкія грошы, гэта прынясе, можа, там да мільярду дадаткова. З аднаго боку, беларускім уладам гэты мільярд быў бы зусім не лішнім, асабліва ў цяперашняй сітуацыі. З іншага боку, ну, яны не хочуць ісці на саступкі, а ёсць яшчэ трэці бок гэта Расія. Ну, вось мы бачылі, як Лукашэнку прыніжалі за тое, што ён там з Трампам нейкія шашні зацеяў, да? За то, што ён хацеў паехаць на гэты Савет міру. Бачылі, як гэта ўсё было, ну, я не ведаю, просто, ну, як яму паказалі яго месца, калі ён апошнім разам быў у Маскве. Да, просто там, ну, просто... І апошнім, і перадапошнім, так. Пару тыдняў тут такі. Ну, асабліва апошнім, слухайце, ну, асабліва апошнім, бо гэта красамоўна, калі нікога не паслалі цябе сустракаць у аэрапорт і нікога не паслалі праважаць, ну, а ты ж усё ж такі, ну, як бы прэзідэнт, ну, так, цябе ж яны лічаць усё ж такі прэзідэнтам. Гэта быў працоўны візіт, павінен быў, ну, гэта протакол, павінны былі кого-нибудь послать, хоть кого-нибудь наместника мэра Москвы хотя бы послали. Але не, сустракаў Лукашенко яго ўласны амбасадар у Москве. Таму, ну, вось, ну, гэта быў прыніжальны для яго візіт, я толькі так гэта расцэньваю, і гэта было, яму паказалі яго месца. Вось, таму вось гэты трэці бок, Расія, якая таксама, ну, не вельмі так добра будзе глядзець на тое, калі Лукашенко будзе паляпшаць занадта свае адносіны з Захадам. Спадар Андрэя, як глядзяць у Маскве на беларускі экспарт? Бачым, што вось, ну, МАЗ проста губляе пазіцыі, там у 7,5 разоў упала, зато з Джылі нібыта ўсё окей, гэта таму, што, напэўна, МАЗы гараць, а Джылі пакуль не гараць. Ці ўвогуле Пуціну цяпер залежыць на беларускім экспарце? Ведаеце, больш за ўсё я здзіўляюся ў МАЗе, што у яго яшчэ засталіся пазіцыі, якія ён можа губляць. Ён губляе ўжо так даўно. А у мяне яшчэ і пытанне было па МАЗу асобнае падрыхтавана. Ну, але добра, давайте. Вось, ён іх так даўно губляе, гэта кожны раз гэта ў разы просто падзенне ў МАЗа. Я не ведаю, што там будзе далей, што ён там будзе прадаваць. Я не ведаю, дзвёркі ад МАЗа там, ці што. Ну, але чаму тады Пуцін, ну, так уже не дапамагае Лукашэнку з гэтым экспартам? Сваіх трэба падтрымліваць, але там кітайцаў запусцілі таксама дастаткова шмат. Ну, глядзіце, значит, ну, а як, ну, не, Лукашенко, конечно, разлічваў, што Пуцін ему дапаможа, ён пра гэта казаў перад візітам, да? Але як ему можна дапамагчы? У расійскай эканомікі ёсць вялікія праблемы. Расійская эканоміка скарачаецца. На расійскім рынку не хапае месца нават ужо для расійскіх тавараў. Лукашенко ўвесь час намякае, ён адкрытую не кажа, але намякае, што Расія павінна неяк абмежаваць экспорт кітайскіх тавараў. Але, ну, камон, ну, Расія таксама не можа абмежаваць экспорт кітайскіх тавараў. Ну, Кітай пакрыўдзіцца, калі Расія закрыецца ад Кітая. Вось, таму, як бы, ну, увесь час гэта было так, што значная доля беларускага вот гэтага цяжкага экспорту, ну, я маю на увазе цяжкі экспорт, я маю на увазе вось гэтыя ўсе машыны, там усё гэта такое, яна ішла пад расійскія дзяржаўныя праграмы. Рэгіянальныя праграмы, там, нейкае абнаўленне аўтапарку, там, ну, нешта такое, да. А зараз скарачаецца фінансаванне просто на гэтыя праграмы. Ну, іх, зноў жа, не хапае для расійскіх вытворцаў. Ну, і так расійскія вытворцы, там, і Гомсельмаш, і малочнікі вось апошнім часам, і аўтаваз, ну, все кажуць, што Беларусь займаецца недобрасумленнай канкурэнцыяй на расійскім рынку, што трэба абмежаваць, там, неяк абмежаваць вось гэты экспорт беларускіх тавараў. У Беларусі і так вельмі добрыя ўмовы на расійскім рынку. Просто зусім добрыя ўмовы. Ну, як бы... Так вот, Спадар Андрэй, так вот і пытанне. Так вот і пытанне, окей. Добрыя ўмовы і так на расійскім рынку.
І мы нават калі сёння глядзім Белпол, так, чарговы зліў там дастаў дакумент пра тое, што бабруйскі аграмаш просіць у беларускага ўрада там дзесяткі рабочых проста пільна, так, бо не спраўляюцца з планамі і гэтак далей. Перад гэтым мы ўжо мелі такое пацверджанне пра МАЗ. Таксама МАЗ шукаў больш за 1000 1700 падаецца ажно працаўнікоў. Да, больш за 1000 рабочих, каля 2000 рабочих. Критично там було 400 критично. 1700 шукав, а критичних 400. Ну так, так. То бок справа не ў канкурэнтназдольнасці, конкурентности, скажем так, продукта МАЗа, а у рабочих руках? Ці ў чым першасна прычына? Не. Так вось. Не, глядзіце. А то нас улады кажуць, што у нас асноўная праблема. У нас асноўная праблема это рабочие места. Не хапае работнікаў, а так у нас все загружена, перегружена магутнасці. Не, глядзіце, гэта две розныя праблемы. Па-першае, ну, як бы МАЗ губляе там гэты расійскі рынок, таму што, ну, расійскі рынок у прынцыпе скарачаецца. Як бы, ну, па-першае, ёсць канкурэнцыя, па-другое, расійская эканоміка скарачаецца. А праблема з працоўнымі гэта, ну, гэта крыху іншая праблема. Гэта праблема, якая ўзнікла пасля 2020 году, яна звязана з тым, што людзі масава выязджаюць з Беларусі. Ну, мы ведаем там апошнія лічбы, тое, што я падлічваў на пачатак 25 мінулага году, гэта каля 600 000 чалавек выехала з Беларусі, так? Ну, так, відавочна выехалі і ў 25-м годзе, хаця, ну, не так шмат ужо можа было. А ёсць яшчэ людзі, якія не выехалі з Беларусі, але якія працуюць у Расіі. Ну, яны як бы фармальна ў Беларусі, але працуюць яны ў Расіі. І гэта велізарная колькасць людзей. І гэта звязана, то бок гэта, ну, гэта не асноўная праблема, гэта не эканамічная праблема ў асноўным, бо ўлады ж выдавілі гэтых людзей з краіны. Ну, вось тых людзей, там, тых 500 000, якія выехалі ў заходнім там напрамку. Але умоўна, каб яны вярнуліся, каб гэтыя рабочыя рукі былі все на месцах, то што, МАЗы б лепш прадаваліся ў Расіі? Калі б гэтыя працоўныя рукі былі... Не, ну давайте так, калі б для того, каб гэтыя людзі былі на месцах, у Беларусі павінны спыніцца рэпрэсіі, да? У Беларусі павінны стварыцца умовы, каб гэтыя людзі вярнуліся. Калі ў Беларусі створяцца такія умовы, то можна будзе прадаваць беларускую прадукцыю на захад, бо тады будуць здымацца санкцыі. Ось, тут як бы гэта ўсё павязана. Спадару Андрей, то давайте так, нам еще ж вынікі войны в Іране для Беларусі, а пакуль што все-таки пра курсы. Ці вот тут з'явілася трошки неразбярыха з курсамі долара ў Беларусі, так, што можна здаць па 2,90 ці па 3-4 рубля, так. Банкі вельмі вялікі цяпер раскід курсаў чамусьці сёння прадэманстравалі. Ці гэта вось можа ўжо ёсць рэха гэтых падзей у Іране? Як вы лічыце, ці гэта асобная гісторыя? Ну і тады ўжо перайдзем да таго, чаго нам чакаць ад Ірана, так? Канкрэтна наступстваў эканамічных для Беларусі. Ну, разбежка, так, гэта магчыма рэха вось гэтай вайны ў Іране, тому што, ну, цяжка прадказаць, што будзе з доларам. Ну, менавіта з доларам. Я не маю на ўвазе, што будзе з доларам у Беларусі, я маю на ўвазе, што будзе менавіта з доларам і як ён, сам долар будзе сябе адчуваць у свеце, в прынцыпе. Вось. Ну і так, ну і відавочна, якая можа быць прычына, гэта, канешне, рэха вось гэтай іранскай вайны. Так, і адпаведна задаемся пытаннем сёння на гэты конт. Агулам, спадар Андрэй, калі мы ўсё ж такі у асноўным бы бярэм гэтую нафту ад Расіі, так, яна цяпер можа у сувязі з гэтымі падзеямі стаць даражэйшай, так, на экспорт. Ці яна падаражэе для Беларусі і ці падаражэе топліва ў тым ліку? Як гэта можа быць звязана? Ой, глядзіце, гэта такое даволі цяжкае пытанне, ну, в сэнсе... Разумею. Гэта пытанне, ну, як бы... Так, ну, па-першае, не факт, што расійская нафта падаражэе, так? Вось, як бы мы купляем нафту ў Расіі і, ну, на асаблівых умовах. Мы не купляем яе па такіх пасусветных коштах. Насамрэч, мы зараз не ведаем, па якой цане беларуску купляе гэтую расійскую нафту. Ну, то бок, ёсць зніжка, якая ёсць там для Китая, для Індыі. Гэта зніжка была у сярэднім $30 за барэль. Ну, то бок, вось лічыце, ну, калі нафта была $70, так, яна зараз падаражала, але гэта не значыць, што расійская, што, ну, як бы, што расійская нафта, яна аўтаматычна будзе стоіць, вось там, ну, было 70, да, бренд,
ну, сорт бренд 70 каштаваў, а расійская нафта 40, зараз сорт бренд каштуе 85, гэта не значит, што расійская нафта будзе каштаваць 55 долларов, так? Гэта зніжка, яна, ну, не является некай, ну, я не ведаю, інстытуцыянальнай. Так, сталай, это, так, ну, так. Прадмет дамоўленасці паміж пакупніком і прадаўцом. Вось, таму, ну, тут галоўнае пытанне з гэтым, ну, тут пытанне, па-першае, тут пытанне ў тым, як гэта паўплывае на расійскі бюджэт, гэта асноўнае пытанне, да, што будзе з доходамі расійскага бюджэту. Другое пытанне, гэта як доўга працягнецца гэта ваенная аперацыя. Калі яна працягнецца там, як казаў Трамп, 4 тыдні, то, ў прынцыпе, я не бачу, каб гэта было нейкі значны ўплыў. Уплыў на беларускую эканоміку будзе залежаць ад таго, наколькі зацягнецца гэтая вайна ЗША і Ізраіля супраць Ірану. Пакуль што, калі яна будзе не такой доўгай, я не бачу ніякага вялікага ўплыву на стан беларускай эканомікі ні ў лепшы бок, ні ў горшы бок.